8 сакавіка, свята бальшавіка. Александра Калантай загадала дзеўкам дай. Дык няма ж у тым бяды, гэта як глыток вады. Прыйшла новая ўлада, не дала, дык гэта здрада. Камсамолкі не бяруць, калі роўным не даюць. А навошта вам сям'я? Ёсць прытулак на дзіця, будуць клікаць яго там іскрай ці кастрычнікам. Малады ваш арганізм хай будуе камунізм. З капіталу гэта зло ўсё з Амерыкі прыйшло. 8 сакавіка няма грошай у марака. Прастытуткам чым плаціць, яны выйшлі галасіць. Там шмат год яно было, ды ў Расею прыплыло. Праўда, людзям там сказалі, нібы дзеўкі тыя ткалі.